Частка трэцяя. Эпізод трэці. Дом карчомны был вялікі, места хваціць хоць каму. А тым болей для музыкі, чаго ж трэба больш яму. Кухні будзе 7 на 10. Там ёсць печ, за печу кут, хоць прусы там куралесіць, але Шлёма сказаў: «Гуд». Што там добра, цёпла, суха, спі сабе, як добры пан, а што ходзіць прус псяюха або злодзей таракан, пагадзіцца з гэтым трэба. Многа в свеце валацуг, жыць дазволіла ім неба, іх не возьмеш на ланцуг. У той кухні меў пасаду Шлёмаў парабак Яхім, хлопца взяў ён пад уладу і памог яму усім тым. Ось цяпер ты князь ды годзе, пазайздросціць сам прусак, той, што ў шчыліне гасподзі век праводзіць, небарак, жартаваў Яхім з музыкі, як абладзілі пасцель. І сам Шлёма пан вялікі, а яшчэ большы круцель. Так не будзе сваёй хавай і ў пярынах спачываць, так казаў дзяцюк рухавы, бо любіў пажартаваць. Агню няма, у кухні цёмна, спіць Якім, а думкі дым плывуць сакромна, як і цьма. Не спіць Сымон, карчма варожа, рабін там і Шлёма сам. Тут неяк нягожа, не ідзе сон, але дарма. Пяройдзе ночка, будзе дзень і нікне цень у тым куточку, нікне цьма. Яркім светам агняцветам свеціць штосьці. То яна. І з усмешкай думак сцежкай прыйшла ў госці бы вясна. Скробат мышкі, крокат вышкі, кашель сценны, звон крыла. А яна з ім ходзіць разам, блескам дзённым. Прэч імгла. Яны ўсюды толькі ў пары, але ім повен свет, песні гуды, думкі чары, яе імя агняцвет. І падхопяць зноў Сымонку думкі мары, мыслі сны, ды ў яе нясуць старонку, дзе спаткаліся яны. У вачох садок прыветны, ён авеяны добром, звіс над ім спакой сусветны, дыяментавым шатром, а ў шатры тым зор блісканне, спеў музычны цішыні, мілы голас, вобраз зяні, вочак промені агні, а ва ўсім тым карагодзе думак, вобразаў і мар выкрадаецца, як злодзей, цемнік сон, сон уладар. І хлапчынка ўжо не знае, дзе тут сненне, дзе тут яў, дзесь далёка дух лунае, крылі сон яму разняў. У аправе косы скраных дзень выходзіць з-за зямлі, яснавокі і румяны, паліць свечачкі ў галі і пучочкамі скрозь лісце разлівае ззянне смех для супольнай карысці і для радасці і ўцех. Ён зырнуў і ў кут Сымонаў і сказаў, відаць, па дружбе, што Сымонка тут на службе, каб службовы доўг выконваў. Ён пасцельку прыбірае, думак поўна галава, ён над службай разважае, што за служба, якава. А тым часам выйшла хава, аддае такі загад: кухню вымесці рухава, на двор выгнаць куранят. Так зачаўся дзень тут новы, на паслугах хлопчык наш. Ён па воду, ён па дровы, ён і ў пограб, і ў салаш. І сам Шлёма дасць работу, бо ўсё згодзіцца ў жыцці. На ўсё трэба мець ахвоту, каб свой потым лёс знайці. Праўда, хлопца прыадзелі, далі хаймаў каптан, Шлёма з хавай аглядзелі і сказалі: «Ну, як пан». І Сымон быў рад і з тога. Зубаскал жа той Яхім тут пасмеўся з малога і пацвіліўся над ім. Падарунак, браце, хвацкі, ты цяпер пан лапсярдацкі. Эх, ярмолачку б дадаць, кім ты стаўся, не згадаць. Адна ганьба, што аблезлы, а так добры лапсердак. Хоць Яхім быў хлопец незлы, ды на кеплі быў мастак. Хлопцу ўсё было тут нова. Шлёма, хава і іх дом, звычаі іх, жыццё і мова, іх трусіне над рублём. У карчомцы быў асобны, свой уласны жыццялад, свой рахунак, брудна-дробны, права, звычай і ўрад. Карчма рэдка пуставала, Чуць, разведніца сюды, хоць чыя душа вітала. Шоў стары і малады, цэлы дзень рыпелі дзверы, і былі такія тут, што ніяк не зналі меры і, сагнаўшыся як склюд, вартавалі цярпяліва кампанійскіх малайцоў, пазіралі так лісліва на заезджых тут людцоў. Так было тут у дзень будны. А ў святы не прасці. Брата, бацькі было трудна тут разгледзець і знайсці. Але ўлетку то нічога, вось зімой зайдзі ў карчму, тут падзівішся нябога, збудзеш смутную думу. Тут падчас трясуцца сцены, лавы крышацца, як соль. Часта ў ход ідуць палены, як разыдзецца тут голь. Сёмка тут пачне казанне, як Мацюта лез на плот, як Чылін спяваў літанне, як жаніўся лысы дот. Пра шаўца пачне ён казкі, а як скажа, смеху ляж. Як у хасе з яго ласкі нарадзіўся Масыяж. Два Антосі, Лузун, Лата пацяшаюць тут усіх, а Базыль, Карусь, два браты звозяць двух братоў другіх. Тут зубамі крэпка сыса, ступу тоўстую насіў, а вар'яту Янка лысы пуза ботамі мясіў. А той жылы, всё напружыць, голы выпучыць жывот, Янку носіць ён і кружыць, з смехам поўзае народ. Тут бывала, ў карк Піліпа жонка гнала з карчмы вон, і аб сына стары Клыпа чапялу ламаў ці млён. Тут ігрышчы адбывались перад святамі зімой, і трасліся, калыхалі сцены, дошкі пад нагой. Дзецюкі, пабраўшы пары, тут ляталі, як віхры, як у полі на папары ўгіз бегаюць валы. Верцяць дзевак, бы круцёлак, на паветры іх нясуць, сцены, прыпяк і пяколак, іх хвальбонамі мятуць. Аж падлога пад нагамі гнецца, крэхча і рапіць, і агонь у такт з рубцамі у лямпе з подскакам гарыць. Патамяцца, папацеюць, дзверы насцеж на мароз, покі лбы пахаладзеюць і пачне сінецца нос. Танцавалі маладыя, весяліліся, пілі, для іх скокі, гульні тыя многа радасці неслі. А Сымонка, як пракляты, ім да трэціх пеўняў граў. Толькі ён не ведаў свята, светлай радасці не знаў. Без ахвоты захаплення ускідала смык рука, не хапала і цярпення сіл падчас у бедака граць праз цэлых 3 гадзіны несканчонную кадрыль. Марнаваўся век дзяціны, талент друзіўся на пыл. Рана хлопчык падымаўся, то каморкі падмятаў, то пры кухні завіхаўся, шлёму, хаве памагаў. І так кожны дзень заняты, і каб час не марнаваў, ад Сымонкі шлёма кляты смык і скрыпку адбіраў. «Так, мой браце, так, Сымоне, — падбаўляў агню Яхім. — Не ў гуморы ты, што сёння, шлёма, кепскі твой айчым. Ты падкухцык, ты музыка, падмятайла, ваданос. Лупіць шлёма з цябе лыка, як каня за проку воз. Бедны ты, брат, і няшчасны, без кароны стаўся цар. Над скрыпуляй, над уласны ты цяпер не гаспадар. Няма ў шлёмы к табе ласкі, не згрунтуеш ты, брат, з ім. Цяжка жыць з чужой папаскі, лепш ідзі к бацьком сваім. Сэрца бацькавае не камень, бацькаў хлеб, смачней віна, і не зломіць табе рамень праца бацькава гумна. А ты служыш вось Яхіме. Ну то я другая справа. Шлёма мне духоў не выме і не возьме ў рукі хава. Я, брат, знаю, што мне трэба, у меня ёсць пэўны план. Я возьму кусішка хлеба, а не зношаны каптан. Я салома, ён мякіна, мне гарэць, а шлёме гніць. І салома сіраціна з вольным ветрам паляціць. Толькі ўскіну я вачыма, мой погляд робіць след. Ты пачуеш пра Яхіма і сам родзішся на свет. Эх, Сымон, ды ты не пара, не таварыш ты мне, друг. Мой таварыш воўк паджары, а быць можа, і ланцуг. Праўду кажа, ці жартуе, ці наводзіць ён туман, а мо шайку дзе гуртуе. Ён разбойнік атаман? Не, у карчме штось неладна. А той рабін, ён дзіўны, вочы злосны, неспагадны і нянавісці паўны. Ляжа хлопчык куце тым, сон не ідзе, ён там адзін. Эх, немало тых гадзін аддае ён думкам гэтым. Частка третья. Эпізод чацвёрты. План гатовы, зложан цвёрда, воля горда, непарушна. У свет новы задубровы, бо тут душна. Сустрэнь поле, прытулі ты, я пазбыты тваей ласкі. Хачу волі, просяць долі песні краскі. Сустрэнь лесе ясным смехам, гучным рэхам загукай, і ў завесе тваіх шатаў голас братаў мне падай. Глянь ты, сонца, за аблокаў добрым вокам. Я твой сын. Я ў палонцы лёдам скуты, я прыгнуты, я адзін. Разгарнуць хачу я крылі, я ў свет вольны палячу, бо мне тут не па плячу, бо я тут жывы ў магіле. Я пастаўлю сілу сіле, волю сам я ўзяць хачу. Так, даволі. Досіць дзеку. Не, павук, я больш не твой. Зведаў я тваю апеку. Час сквітацца мне з карчмой. Хітры ты, шынкару шлёма, скрыпку ўзяў маю ў палон, каб не кінуў твайго дома, каб быў звязаны, Сымон. У Сымонкі ўсё гатова, абмяркована даўно. Ён жыццё пачне нанова, гляне ў новае акно. Праўда, ён не так і бедны, грошай мае рублёў 3, да 2 грывенькі з гары і траяк яшчэ той медны. Ён тыя заработкі панясе, аддасць бацьком, хоць на момант, на кароткі, завітае ў родны дом. Эх ты, родненькі куточак, ці ж не думаў ён аб ім? Многа думаў, не спаў ночак, тут, слугуючы чужым. Сніўся родны дом хлапчыні, вабіў моцна, бы святло, млела сэрца па айчыне, хоць і цяжка ў ёй было. Ды хто ведаў гэты смутак того хлопца гаруна? Хіба гэты вось закутак, печ да немая сцяна? Але гэта ўсё пазбыта. Ён не служка тут больш, квіта. Ён гадае аб дарозе, сніць яе, што ночку ў сне, і яшчэ аб кімся грэзіць. Ці ж ён дом яе мяне? Так гадае наш музыка, планы строячы цішком. Толькі вось дзе закавыка, скрыпка ў шлёмы пад замком. І ці ж гэта справядліва? Ашуканец ён і лгун, каб той хаімка саплівы смеў крануцца яе строн. Эх, не раз агонь пякучы па ўсіх жылах прабягаў, калі хаем скрыпку мучаў, а Абрам дапамагаў. Не знаходзіць хлопец места. Зубаскал жа той Яхім, як заноза ў сэрцы ўесца, кеплі строячы над ім. Эх, Сымоне, моя рыбка, ну, пропала твоя скрыпка. Раз да Хаіма попала, лічы смела, што пропала. Раві, чуеш, як карова. А ён, падла, б'е за вуха, як тым цэпам, як абухам. Ну, не грае, коле дровы, а ўсё рабін той насаты, а ўсё рабін гэта ён зацягнуў цябе ў палон. Ох, лахудра, ох, пракляты. Не стрываў раз ён балюча, ён туды бежыць з калом, а там шлёма за сталом. Каб не шлёма, была б буча. Твоя скрыпка будзе цэла, я ж гляджу яе тут сам. Граць і тромкаць яе дзела. Ну, больш хай яму не дам. І Сымон не робіць шуму, хоць вяліка тое зло, ён стае ў сэрцу думу, каб дагадак не было. Як жа вызваліць з палону скрыпку, сэрца яго часць, як прабрацца за заслону, хто памогу яму дасць. Там і дзеці, там і хава, шлёма сам, і той вязьмак. Не прыступішся ніяк. Не, нялёгкая то справа. Ляжа ў запечку хлапчына, абмяркоўвае свой план. Можа, здарыцца часіна, як заедзе які пан і музыку затрабуе. Як бывала тут не раз. Шлёму ў лапці я абуе, скарыстае гэты час. Ды калі яно што будзе? Толькі час звядзеш дарма, а ты ўсё служы паскудзе, пакі прыйдзе зноў зіма. Ды зноў будзь усю ту зіму, абівай яго парог. Расказаць хіба Яхіму? Ён, напэўна, дапамог. Але не, Яхім жартлівы, смешкі будзе строіць, кпіць. Можа, Хаім той саплівы, яго можна падкупіць? Ой, не, ён скажа Шлёму, тады будзе шмат трудней. Не, казаць тут лепш нікому, лепш зрабіць усё самому, так надзейней, спакайней. Але як? Вось дзе загвоздка, асцярога трэба, спрыт. Ну ты, Шлёма, ну псякостка, ашуканец, жываглыд. Але як бы ні было там, ён паставіць на сваім. Ён пралезе хоць бы кротам, бо пад Шлёмавым тут ботам ён не хоча быць зусім. Ходзіць хлопец, выглядае, вухам ловіць кожны крок, цягне хлопца шафа тая, што замкнёна пад замок. Ён прыслухаўся, нікога. Ён у той пакой бягом, сэрца стукае ў малога, а ў вушах гудзе, як гром. Ён паслухаў, ціха ўсюды, нібы вымерла карчма. На дварэ, дзе Шлёма руды, Хавы так же тут няма. Да дзвярэй ён крок ступае, ён нямее, прыліпае і скрозь шчылінку ў замок той пакойчык аглядае. Стукнуў хтось, ён раптам скок, прытуліўся ў кут у цёмны. Дух стаіўшы, не мурмур. Скуль жа стук той патаёмны, ці прабег дзе проста шчур? Да дзвярэй ён зноў шыбуе, міг адзін, і клямка, бразь! І скрозь цішу грабавую хтось крычыць яму: «Не лазь!» Але хлопец не зважае, ён да шафы пад замком стукнуў злёгку кулаком, стук на смерць яго пужае, а на стук той скрыпка бам! Струны ціха зазвінелі, адгукнуліся яны. Бы агонь прабег па целе, трэпет, палкі і дзіўны. Так вось дзе яе няволя. Але ідуць, ён в абцас вон, з карчмы выскачыў на поле, а ў вушох той струнны звон. І свідруе мозг пытанні, ці замецілі, ці не. Момант страху і хістанне хлопца томіць, хлопца гне. Ён на карчму пазірае, каб пытанню даць адказ. А яна маўчыць старая, пэўны маючы выраз. Не, там ціха, мёртва, глуха, там нічога не чутно. Толькі Шлёма ў нейкім руху. Што б то значыла яно? Выйшаў хлопец за стадолу, дзень надвечары, цяплынь, а на полі, панад долам, жыта гойдаецца плынь. Там дарога так знаёма, у не дуб той і той клён. Ён стаіўся нерухома. Да стадолы ідзе Шлёма, невясёлы, смутны ён. Ходзіць, чухае чупрыну, штось мармоча бы дурны. Штось сказал Абраму сыну, і кудысь ідуць яны. Пастаялі на дарозе, Шлёма зноў ідзе назад. Хава, хлопцы ўсе ў трывозе. Ці што ён іх зрушыў лад, ці не знаюць, што ў каморцы быў ён з замерам ліхім. Але чуе ў іх гаворцы словы Ганаў і Яхім. Пачынае хлопец цяміць. Знік Яхім кудысь з канём. Асвятлілі яму памяць тыя словы, як агнём. Я, брат, знаю, што мне трэба. У мяне ёсць пэўны план. Я возьму кусішча хлеба, а не зношаны каптан. Толькі ўскіну я вачыма, мой погляд зробіць след. Ты пачуеш пра Яхіма і сам родзішся на свет. Так, прыйшла яго часіна, ім цяпер не да яго. Але трусіцца хлапчына, каб не вынікла чаго. Абыходзіць ён стадолу, ідзе ў кухню са двара. Погляд кідае наўкола, бачыць постаць карчмара. Аглядае всю дарогу, а з ім Хаім і Абрам. Самы час прарваць аблогу, толькі рабін адзін там. Ён падосак бярэ ў рукі, каб з тым справіцца замком. Ідзе ціха, а не гуку, бы кот крадзецца цішком. Стаў, паслухаў, мёртва, глуха, дзверы штурхнуў, шусь туды. Прылажыў яшчэ раз вуха, поўны страху і жуды. Ціха ўсё. А рабін строгі, са сцяны глядзіць стражэй. Ці то вушы, ці то рогі, бровы сунуты ніжэй. Погляд злосны і нямілы. Тут да шафы хлопец скок, шурхнуў дзверы з усей сілы, брась там защапка кручок. Разышліся дзверцы самі, чуе ён знаёмы гуд. Скрыпка родная, ты тут. Ён дрыготнымі рукамі скінуў з вешалкі сурдут, скрыпку борздзенька знімае, скрыпка з ім. Цяпер гайда. Ён скрыпулю абнімае. О ты, рабін барада. Крок ступіў і на канапу, кулаком яму патрос. О ты, чортавая лапа, і дзве пстрычкі да ў нос.